Футурыстычныя формы і лініі, эпатажныя локаны, усю прыгажосць і разнастайнасць прычосак у гэтыя дні можна ўбачыць у Мінску. Міжнародны фестываль аб'яднаў паўтысячы прафесійных цырульнікаў. Сваё майстэрства яны дэманструюць у 19 намінацыях: фігурная стрыжка, модная ўкладка, цікавыя кампазіцыі. За 9 гадоў фестываль значна пашырыў геаграфію сярод удзельнікаў профі з Арменіі, Грузіі, Расіі, Украіны. А Мінск у гэтым годзе рыхтуецца прыняць чэмпіянат Усходняй Еўропы па цырульніцкім мастацтве. Идея пришла это не сразу. Изначально мы делали вечерний макияж, вечернюю прическу, как бы сходили с вечерней прически, но потом нам что-то захотелось сделать что-то более интересное, высокое, перейти на фантазийный вариант, добавить черненьких прядей, каких-то декора какого-то добавить. Мы каждый раз стараемся номинации сделать новые, те, которые диктуют чемпионаты мира и Европы. Те номинации, которые появляются, которые утверждают, и точно так же мы их внедряем в наш чемпионат. Фестываль проходит у футбольным манежем. Тут можно наведать майстер-классы и поназирать за конкурсами сярод визажистов. 5 листопада, подчас закрытия, отзначить лепших у каждой номинации.